Добрый вечер. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. Для вас працуе Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў з кароткага анонсу. Працоўны кодэкс супраць працоўных. Ён стаў не толькі горшым у свеце, але і Беларусь стала наогул краінай часовай занятасці. Што змянілася і як з гэтым жыць? Телевидение приехало. Телевидение хочет показать вашу квартиру. У будынку, як пад адкрытым небам. По стенах текло. И здесь, везде. Як жывецца ў затопленых кватэрах. Теперь по новой все мокрое. Синявокая становится саванною. На нас наступает степь. За счет чего? За счет более сухого климата. У Беларусі з'явіліся тарантулы. Мясцовыя жывёліныя расліны знікаюць. Беларусь можа спадзявацца на грашовую плынь. Не толькі з эканамічнымі парадамі, але і грашыма на мадэрнізацыю нашых прадпрыемстваў у Мінск прыехаў віцэ-прэзідэнт Еўрапейскага інвестыцыйнага банку Вазіл Гудак. На што канкрэтна еўрапейцы гатовыя даваць грошы уладам Беларусі, распавядзе Александр Папко. 110 мільёнаў еўраў на разбудову трасы з Менску да Вільні і 66 мільёнаў на паляпшэнне сістэмы ачысткі вады. Крэдыты на гэтыя мэты Беларусі дае Еўрапейскі інвестыцыйны банк. Падпісаць адпаведныя пагадненні прыехаў віцэ-прэзідэнт банку, былы міністр эканомікі Славатчыны Вазіл Гудак. Два пагаднення, якія я падпішу сёння з уладамі Беларусі, давядуць агульную колькасць нашых праектаў у Беларусі да 4. За менш чым 2 гады працы ў Беларусі агульны памер фінансавання нашых праектаў у Беларусі вырасце да 335 мільёнаў еўраў. 2 гады таму ў лістападзе Еўрапейскі інвестыцыйны банк ужо пазычыў Менскводаканалу 84 мільёны еўраў на рэканструкцыю ачышчальных збудаванняў. Белаграпрамбанк і Беларусьбанк разам атрымалі 75 мільёнаў еўраў на крэдыты для малога бізнесу. Найбольш крэдытаў атрымалі прадпрыемствы прамысловасці, вялікую частку сельскагаспадарчыя прадпрыемствы, а таксама сфера гандлю. Развіццё прыватных фірмаў, мадэрнізацыя чыгункі, ЖКГ, энергетыка ды экалогія. На гэтыя мэты Еўрапейскі інвестыцыйны банк будзе выдаваць крэдыты Беларусі. Сёння Вазіл Гудак абмеркаваў супрацу з кіраўніком Нацбанку Паўлам Калаурам. Той уразіў шчырасцю, якую зрэдку чуем ад урадавай вертыкалі. Ён заявіў, што цяперашні ўзровень эканамічнага росту – гэта максімум, што наша эканоміка можа выдаць пры цяперашняй яе структуры. Калі Беларусь хоча расці большымі тэмпамі, вышэйшымі, чым цяперашнія 2,8%, яна павінная пайсці на важныя структурныя змены. Змены – гэта прыватызацыя прыбытковых дзяржаўных прадпрыемстваў і паступовае закрыццё стратных, растлумачыў каментары для Белсату спадар Гудак. Каб рэформы былі хутчэйшыя і менш балючыя, Еўрапейскі інвестыцыйны банк гатовы даць экспертаў і падзяліцца тэхналогіямі. Казаць пра тое, што вось менавіта гэтыя гранты і гэтая дапамога дапаможа вырашыць эканамічныя праблемы Беларусі, то, канешне, не. Але значную частку інфраструктуры, эфектыўнасці працы пэўных дзяржаўных органаў, сферы паслугаў у Беларусі гэта дапаможа палепшыць. Рада Еўразвязу дазволіла выдаваць грошы ўраду Беларусі 3 гады таму. На хвалі пацяплення адносінаў. Адначасова Брусэль змяніў прыярытэты фінансавай дапамогі грамадскім арганізацыям, адзначае палітолог Андрэй Ягораў. Грошаў непасрэдна на правы чалавека, незалежнай медыа, дэмакратыі няма, а больш укладаецца ў сацыяльна-эканамічнае развіццё, а там складана кааперавацца незалежным структурам дзяржаўнымі структурамі, то ўсе незалежныя структуры адчуваюць крызіс фінансавання. Еўрапейскі інвестыцыйны банк не адзіная ўстанова Еўразвязу, якая пачала даваць грошы Менску. Як паведаміла ў лютым Еўракамісія, на мадэрнізацыю чыгунак і дарогаў на бліжэйшыя 10 гадоў Беларусь атрымае з фонда ўсходняе партнёрства 1 мільярд 200 мільёнаў еўраў. Александр Папко, Белсат. Немагчымыя для выпраўлення недахопы. Пад такой фармулёўкай берасцейскія ўлады адмовілі ў рэгістрацыі арганізацыі «Эка-Берасця», якая аб'яднала праціўнікаў акумулятарнага заводу. Пра гэта распавёў праваабаронца Роман Кисляк. Сказали, что в наших документах есть нарушения законодательства. Какие, мы пока не знаем, так как ответ еще даже не сформулирован. Сегодня была коллегия Главного управления юстиции. На этой коллегии было принято решение об отказе нам в регистрации.
Сузаснавальнікамі Берасцейскага абласнога грамадскага аб'яднання «Эка-Берасці» сталі 12 актывістаў, якія выступаюць супраць акумулятарнага заводу «Айпауэр» побач з абласным цэнтрам. Раней праціўнікі прадпрыемства заяўлялі, што плануюць узяць удзел у парламенцкіх выбарах, запланаваных на восень. Не больш за $15 за 1 барель. Расійская кампанія «Транснефть» зацвердзіла суму кампенсацыі за брудную нафту, якая трапіла, між іншага, і ў нашу краіну. Агульнай сумы, якую Масква гатовая выплаціць у якасці кампенсацыі, пакуль не называюць. Пры гэтым, каб атрымаць гэтыя грошы, пацярпелыя мусяць дакументальна пацвердзіць свае страты. Расійскае выданне «Ведамасці» падлічыла, што агульная сума стратаў беларускага боку можа складаць ад 270 до 435 мільёнаў долараў. Тым часам канцэрн «Белнафтахім» прыводзіць яшчэ адну лічбу. Праз пастаўкі бруднай расійскай нафты зніжэнне экспарту прадукцыі дасягае 800 мільёнаў долараў. Яшчэ на 30 мільёнаў долараў ацэньваюць страты мазырскага нафтаперапрацоўчага заводу, дзе праз няякасны імпарт з Расіі сапсавалася дарагое абсталяванне. Найгоршы ў свеце. Гэтак характарызуюць новую рэдакцыю працоўнага кодэксу, якую сваім подпісам зацвердзіў Александр Лукашенко. На заканадаўчым узроўні замацаваныя змены аб часовай і прымусовай працы, а таксама аб празмерных санкцыях адносна працаўнікоў. Што менавіта выклікае абурэнне адмыслоўцаў і працоўных, распавядзе Галіна Абакунчык. Не для працоўных, але для працадаўцаў. Так адмыслоўцы называюць новы працоўны кодэкс. Закон канчаткова зацверджаны і набудзе юрыдычную моц у бліжэйшыя паўгады. Папярэдняй рэдакцыі дакументу на лета споўнілася 20 гадоў. Таму паправак патрабаваў час і зменлівыя ўмовы працы. Тысячы працаўнікоў сустрэліся з недасканаласцямі ў законе на ўласным прыкладзе. Были задержки зарплаты, подождали, помолчали, потом все, дождались. На сегодняшний момент, к сожалению, как ситуация, что работники со стороны уехало много строителей. Это видно, это ощущается, что строителей, специалистов не хватает. Почему? Это уже, это я вам не скажу. Мои права очень часто нарушают, Но я скажу, что закрываешь глаза на это, потому что хочется работать там. И конфликтовать с начальством не сильно хочется, потому что попробуй потом устроиться на работу. Сярод новага ў працоўным кодексе фрылансерства, а дакладней дыстанцыйная праца. Цяпер такія працаўнікі змогуць мець некалькі працадаўцаў, а таксама аплочвальны адпачынак і ліст непрацаздольнасці. Праўда, да прыкладу, нашым калегам, журналістам-фрылансерам гэта ўсцяж нічога не дае, хоць адпаведныя звароты заканадаўцы атрымлівалі неаднойчы. На жаль, сфера сродкаў масавай інфармацыі, на жаль, сфера інфармацыі, яна па-ранейшаму застаецца жорстка рэгуляванай у нашай краіне. І таму тут дзяржава не гатова ісці на нейкі фрыланс. То бок, калі для іншых прафесій дазволена супрацоўнічаць адразу з некалькімі прадпрыемствамі і так далей, тут ёсць канкрэтная прывязка. Ты журналіст канкрэтнага медыа. Станоўча ў абноўленым законе двухтыднёвы адпачынак для мужчын у выпадку нараджэння дзіцяці, а ў супрацьвагу права для наймальнікаў выпраўляць у камандзіроўкі ды на суботнікі маладых маці, якія дачасна вырашылі выйсці з дэкрэтнага адпачынку. Стае і іншых супярэчнасцяў. Заканадаўча цяпер дазволілі перадаваць працоўных да другого наймальніка з ягонай згоды да паўгоды. Але мы цудоўна разумеем, што такое паўгады, на дзень можна яго зноў перавесці, пасля яшчэ на паўгады. Пры гэтым, калі ў старой рэдакцыі працоўнага кодексу была наўпроставая забарона пераводзіць працоўных на кароткатэрміновыя кантракты, то зараз для наймальніка гэта заканадаўчае права. Працоўны ж звольніцца на ўласнае жаданне падчас кантракту права не мае. Таму Беларусь з новым законам можна называць краінай прымусовай працы, кажа адмысловец. Беларусь стала наогул краінай часовай занятасці, дзе кароткатэрміновыя кантракты, якія распаўсюджаны паўсюль ва ўсіх краінах свету, але яны распаўсюджаны як выключэнне. У нас яны сталі правілам. Мы адзіная такая краіна. Новы працоўны кодекс пазычыў самыя спрэчныя палажэнні двух прэзідэнцкіх дэкрэтаў 5 і 29 аб кароткатэрміновых кантрактах, сістэме празмерных пакаранняў працаўнікоў і дадатковых магчымасцях іхняга звальнення. Галіна Абакунчык, Белсат. Каля 137 тысячаў бязвізавых турыстаў наведалі нашу краіну за апошні год.
Роўна год таму тэрмін перабывання ў Беларусі замежнікаў без візы павялічылі з 5 да 30 дзён. Цяпер у нашу краіну праз нацыянальны аэрапорт Мінск паводле спрошчанага рэжыму могуць прыляцець грамадзяне 74 краінаў. Часцей за астатніх па бязвізе ў Беларусь прыбываюць грамадзяне Польшчы, Нямецчыны, Італіі ды ЗША. Разам з тым бязвізавы рэжым не дзее для грамадзянаў, якія прылятаюць у нашу краіну праз Расію, а таксама для тых, хто плануе ляцець з Мінску ў расійскія аэрапорты. У траўні 2017 года расійскія ўлады ў адказ на ўвядзенне Мінскам 5-дзённага бязвізавага рэжыму для замежнікаў перанакіравалі ўсе авіярэйсы з нашай краіны ў міжнародныя тэрміналы расійскіх аэрапортаў. Абы не было дажджу. Пра гэта мараць некаторыя жыхары Віцебску. У іх ёсць дах над галавою, але такі, што кожны дождж, нават дробны, ператвараецца ў стыхійнае бедства. Пры гэтым вінаватых у кепскім стане будынку няма. Чаму, высвятляў Сцяпан Святлоў. Дах нібыта ёсць, але ад дажджу не ратуе. Живем как беженцы. Лилась вот сюда, тоже текла вода. Вось ужо месяц жыхароў дому 47А, што на праспекце Фрунзе ў Віцебску, залівае вадой. Бросали все, и простыни, и пододеяльники, и полотенца, все мы бросали, чтобы просто спасти мебель. Імаверная прычына падтаплення ў тое, што акурат у часе рамонту даха раптоўна палілі дажджы. По стенах текло. И здесь, везде. Шмат пенсіянераў, якія жывуць у гэтай старой хрушчоўцы, нават не ведаюць, да каго звяртацца па дапамогу. Жыхар кватэры нумар 15 Максім Ключнікаў вырашыў узяць справу ў свае рукі. Пачаў пісаць звароты ў мясцовае ЖЭУ, тым больш, што праблема закранула і яго. Я обратился первый раз само к представителю ЖЭУ. Он не представился, но, как мне объяснили, это был главный инженер. Я попросил зайти ко мне составить акт залития. Он сказал, что акт залития они не составляют. Они составляют дефектный акт. Мы попросили отдел ЖЭУ, что, отказывая за дом, прокомментовать нам ситуацию. Высветлилось, что проблема дотычить далеко не одного дому. 47-й не весь дом может течь крыша. 63-й там подрядчики работают. 47А это совсем другой дом. Проблему ведаюць, але вінаватымі ў сітуацыі паводле Максіма робяць генпадрадніка, прыватную фірму, якая і робіць ремонт. Тыя пацвярджаюць, ЖЭУ ни при чем, а дах уже и не тячэ. Все верно. Они ни при чем, и она сейчас уже не течет. Потому что там крышу уже заклеили, она перестала течь. У нас уже, я вам сейчас скажу, последний раз это был затек у нас не в это, а в прошлую субботу. На данный момент крыша заклеен первый слой, сейчас уже клеится второй слой, и ни одной капли воды уже нигде не протекает. Абяцае прыватны падраднік і выплаціць кампенсацыю, што дзіўна, бо ўсе выдаткі мае несці не ён, а домоуправлення, сцвярджае актывістка грамадскай кампаніі «Витебск. Город наш». Потому что все эти дома относятся, в их хозяйстве находятся. И коли такое происходит, ЖЭУ, как говорится, отнекивается от этой проблемы, надо жильцам дома обязательно обращаться в Октябрьское ЖРЭД. Хто менавіта будзе плаціць і адказваць, не столькі і важна жыхарам затопленых кватэраў. Галоўнае, каб сума выплатаў магла пакрыць непазбежны рамонт. Я считаю, что тут главная опасность – это проводка, потому что, как вы могли убедиться, электричество, даже скачки напряжения, когда повреждена проводка, я считаю, что ее надо менять, и менять надо во всем доме. Выплачена сумма только на стройматериалы, и то впритык. Потому что там, я не знаю, по каким там расценкам читала, Белгострахкомпания, мы же страховали квартиру. Ну, я понимаю их тоже, они как бы считают, у них же свои расценки есть. Ну, почему так, я не знаю. Ну, за работу здесь абсолютно ничего не всчитано. А таму не выключана, што справа можа дайсці і да суда. Але найперш бы з дахам разабрацца. Паводле Максіма, апошні раз у кватэры цякло учора. Сцяпан Святлоў, Белсат. У Беларусі з'явілася новая кліматычная зона. Пра гэта кажа хоць бы тое, што апошнімі гадамі у нас цалкам утульна адчуваюць сябе тарантулы. Затое некаторым мясцовым жывёлінам і раслінам кліматычныя змены не даспадобы. Праз рост тэмпературы у нас, ды і на ўсёй планеце знікаюць шмат якія прадстаўнікі флоры і фауны. Прырода не паспявае адаптоўвацца да кліматычных зменаў. Ці здолеем мы адаптавацца? Высвятляла Юлія Цяльпук. Сустрэць тарантула пры ўваходзе ў дом для беларуса. Жесть, короче. Там-сям на поўдні краіны гэтыя павукі ўжо задамавіліся. Спаткаць можна таксама багамола, орла. Вот южная часть Бреста, Малорита, и это зона степная.
называется теперь. То есть у нас этой зоны никогда не было. То есть на нас наступает степь, за счет чего? За счет более сухого климата. И, соответственно, те виды, которые ранее там обитали, часть из них либо откачевывает на север, но это место заполняется другими видами. Чайкі ды белыя чаплі прыляцелі, але арол маркут, белая курапатка, чарнадзюбавая гагара, паўночныя віды якіх у краіне засталіся адзінкі, кажа адмысловец. Потепление климата уплывая на зимовки многих птушек, им паўднёвым видам ці пералётным птушкам лягчэй знайсці здабычу, асабліва насякомых. Гэта найбольшая праблема для наших птушек узімку. І амаль кожны год мы рэгіструем новыя віды, якія застаюцца на зімоўку. Гэтыя працэсы даследуюць вучоныя ды эколагі кожнай краіны. Часопіс Nature апублікаваў высновы аналізу 71 даследавання, якія паказваюць, кліматычныя змены на нашай планеце адбываюцца настолькі хутка, што жывая прырода не паспявае міграваць. Да прыкладу, у паўднёвых раёнах Беларусі ў апошнія 10 гадоў сярэдняя тэмпература вырасла на паўградуса. Зялёны партал і адмыслоўцы Нацыянальнай акадэміі навук склалі спіс раслінаў, якія ў новым клімаце не вытрываюць і 10 гадоў. Сярод іх яловыя лясы, якія лічацца лёгкімі Беларусі, мялеюць рэкі ды цвітуць азёры. Высокие температуры приводят к тому, что развиваются сине-зеленые водоросли. Потом они отмирают, все падают на дно, и возникает такое явление, которое тоже многим известно, называется летние заморы рыб. Засуха наступае на землі шматлікіх краінаў свету, што ўплывае на падаражэнне сусветна любімых напояў і прысмакаў, як арахіс, нут, авакада, віно, кава і нават шакалад. Юлія Цяльпук, Белсат. Заўтрашні прагноз надвор'я не самы песімістычны. Дажджы будуць. Падрабязнасці пры замкненні пабачым на мапе. У мяне ж гэта ўся інфармацыя на сёння. Я развітваюся з пажаданнямі прыемнага вечара. Беражыце сябе.